У перапісу насельніцтва прынялі ўдзел звыш 510 тысяч жыхароў Гомельскай вобласці. Две трэці з іх перапісаліся на стацыянарных участках альбо на працоўных месцах, куды таксама прыходзяць мабільныя групы. Астатнія дадзеныя прадастаўлены віртуальным спосабам. Дарэчы, пры запаўненні анкеты онлайн можна выйграць прыз. Падрабязнасці ў Марыны Джалы. Сергей Тарасов працуе на Мазырскім НПЗ, каб зэканоміць час, сябе і сваю сям'ю перапісаў праз інтэрнэт. Дзякуючы гэтаму стаў уладальнікам смартфона, які паабяцаў падарыць жонцы. Кожны дзень Нацыянальны статыстычны камітэт Беларусі называе імёны ўдзельнікаў онлайн-перапісу, якія атрымліваюць прызы. Каб павіншаваць пераможцу з нашага рэгіёна, у Мазыр прыехала кіраўніцтва галоўнага статуправлення Гомельскай вобласці. Пераможцу выбіраюць адзін раз у дзень выпадковым спосабам. Не знал, што, ну, имеется акция. То есть я узнал только в конце переписи, когда нажал кнопку «Подтвердить данные». Там уже было сообщение, что вы стали участником акции и есть возможность получить смартфон. С понеделка 21 кастрычника перапісчыкі пачнуць прыходзіць дадому. Стацыянарныя участкі будуць працаваць да 30 кастрычніка ўключна. Да канца інтэрнэт-перапісу засталося ўсяго 2 дні. Апошняя дата 18 кастрычніка. Аб праблемах, якія ўзнікаюць падчас перапісной кампаніі ў тых, хто запаўняе анкету онлайн, нашаму тэлеканалу расказалі ў галоўным статуправленні вобласці. Ёсць определённыя праблемы, да, чалавек не можа зайці, потому што яго даных нет в этой міжбанкавскай сістэме ідэнтыфікацыі. Либо эти данные устарели, да, то есть система построена там таким образом, что если человек в течение 3 лет не обращался в банк, то как бы считается, что его данные устарели, и эта система межбанковская как бы не пропускает его на сайт переписи, просит человека прийти в банк, чтобы обновить данные. Обязательно приходить в банк, чтобы обновить данные, либо можно переписаться, а потом уже обновить, как вот А никак вы не перепишетесь, не посетив банк лично с паспортом. Які спосаб перапісу больш даспадобы насельніцтву, наша здымачная брыгада даведалася запытання, праведзенага на вуліца Гомеля. Буду ждаць, когда придут домой. Почему? Ну, хочется пообщаться как-то вот с молодыми людьми, с девушками. На стационарный. Почему не домой? Не знаю, пройтись, мне так удобно. Нет, еще не прошел. Каким образом будете проходить? Каким способом? Я работаю в библиотечной системе. Вот. И у нас на проспекте Речицком, да, идет перепись. Я там, можно сказать, я там прописан, я там пройду. Дома будете ждать? Скорее всего, так. По интернету как-то не получается, все время нету времени. Человек придет, лучше поговорить с живым человеком. Наверное, через интернет. Ну, вы не забывайте, что 2 дня осталось. Будем стараться. Каким способом? Интернет. Все получилось? Да. Нет, еще не успела, только приехала. Ясно. Каким способом будете проходить? Через интернет, на участок пойдете или домой будете ждать? Еще пока не знаю. Ну, домой навряд ли, скорее всего, интернет. З любымі пытаннямі наконт перапісу можна звяртацца на гарачую лінію галоўнага статуправлення Гомельскай вобласці. Яе нумар 211003. Яна працуе штодзень з 9 до 21 часу. Альбо тэлефанаваць у кол-цэнтр Нацыянальнага статкамітэта па нумары 8 801 100 31 31. Марына Джала, Ігар Марышчынка, тэлерадыёкампанія Гомель пры падтрымцы тэлеканала «Мазыр».